Маліся за нас. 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 Выслухай нас, Пане. Прытул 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 нас, Пане. Выслухай нас, Пане. Выслухай нас, Пане. Даруй нам, Пане. Выслухай нас, Пане. Змілуйся над намі. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Сталіся мы годнымі абяцанняў. Езус ішоў з бярэшча, за сабою Ён клікаў дарогу, каб людзі чулі слоў Божых праўду. О Езу, на мяне ты спаглянуў, з тваіх вуснаў я пачуў сваё імя. Сеці, лодку я на беразе кіну, каб з табою распачаць новы лоў. Ты маіх рук патрабуеш, кропель поту і шчырага. Імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам Тваім. Дарагія браты і сёстры, падчас гэтай святой Імшы мы молімся і просім Бога Усемагутнага благаслаўлення Божага і патрэбных ласк для Ружы, Маці Божай Шкаплернай, Ружы Маці Божай з Люрд, Ружы Святой Тэрэсы ад Дзіцятка Езус. Дзякуем і за іхнія малітвы. Няхай Пан Бог ім благаслаўляе і благаслаўляе іхнім сем'ям. Папросім таксама здароўя, ласкі Божай і апекі Найсвяцейшай Панны Марыі для Яніны, Дарожка і яе сям'і. Божай ласкі, апекі Маці Божай, хутчэйшага выздараўлення для Софіі Белановіч, дароў Духа Святога для ўрачоў, якія яе лечаць. Здароўя, дароў Духа Святога, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, слугі Божага Айца Фабіяна для Анастасіі Глеба з нагоды дня нараджэння. Просім валадарства Божага для Лыўко Ганны, 1 год пасля смерці, Іосіфа Ясюкевіча, 3 гады пасля смерці, і ўсіх памерлых сям'і Ясюкевіч, Стэфаніі Зянона Гайдук. Просім за памерлых Софію і Мечыслава Янкоўскіх. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над Усемагутны вечны Божа, кіруй нашым жыццём паводле Тваёй волі, каб мы ў імя Твайго мілаванага Сына былі шчодрымі на добрыя ўчынкі праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог, праз усе вякі вечныя. Амэн. Сядайце. Чытанне кнігі прарока Ёны. Пан звярнуўся да Ёны другі раз, кажучы: «Устань, ідзі ў Нініву, вялікі горад, і скажы ім тое, што я табе наказаў». І ўстаў Ёна і пашоў у Нініву, паводле слова Пана. Нініва ж была вялікім горадам у Бога, на 3 дні хады. І пачаў Ёна хадзіць па горадзе столькі, колькі можна было прайсці за адзін дзень, і ўсклікаў, кажучы: «Яшчэ 40 дзён, і Нініва будзе збурана». І паверылі нінівіцяне ў Бога і абвясцілі пост, і апрануліся ў мяхі, ад старэйшага аж да малодшага. І ўбачыў Бог учынкі іхнія, што яны адвярнуліся ад злога шляху свайго, і пашкадаваў Бог, што сказаў пра няшчасце, якое спашле ім, і не спаслаў. Гэта слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Дай спазнаць Твае дарогі, Пане. Дай спазнаць Твае дарогі, Пане. Дай спазнаць Твае дарогі, Пане. І навучы мяне сцежкам Тваім. Вядзі мяне ў праўдзе Тваёй і навучы, бо Ты Бог збаўлення майго. Дай спазнаць Твае дарогі, Пане. Узгадай пра міласэрнасць сваю, Пане, і пра ласку сваю, бо яны спрадвеку. Памятай пра мяне паводле міласэрнасці Тваёй, дзеля вялікай дабрыні Тваёй. Дай спазнаць Твае дарогі, Пане. Пан добры і справядлівы, таму паказвае грэшнікам шлях. Ён кіруе прыніжанымі ў справядлівасці і навучае пакорных шляхам сваім. Дай спазнаць Твае дарогі, Пане. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, кажу вам, што заканчваецца час, каб тыя, хто мае жонак, былі як тыя, хто і не мае. І тыя, хто плача, былі як тыя, хто не плача. І тыя, хто радуецца, былі як тыя, хто не радуецца. І тыя, хто купляе, былі як тыя, хто набывае. І тыя, хто карыстаецца светам, былі як тыя, хто не карыстаецца, бо мінае вобраз гэтага свету. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. Пасля таго, як выдалі Яна, прыйшоў Езус у Галілею, прапаведуючы Евангелле Божае і кажучы, што настаў час і наблізілася Валадарства Божае. Кайцеся і верце ў Евангелле. Праходзячы ж каля Галілейскага мора, убачыў Сымона і Андрэя, брата Сымона, якія закідалі сеткі ў мора, бо яны былі рыбакамі. І сказаў ім Езус: «Ідзіце за мною, і я зраблю вас рыбакамі людзей». І адразу, пакінуўшы сеткі, яны пайшлі за ім. Адышоўшы крыху далей, ён убачыў Якуба Зебедеевага і Яна, брата ягонага, якія таксама сядзелі ў чаўне і ладзілі сеткі, і адразу паклікаў іх, і, пакінуўшы свайго бацька Зебедея і ў чаўне з работнікамі, яны пайшлі за ім. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сядзьце, калі ласка, дарагія браты і сёстры. Сёння Касцёл каталіцкі, сённяшні дзень, сённяшнюю нядзелю звычайную, трэцюю нядзелю звычайную, прысвячае асабліваму разважанню над Божым Словам. Сёння нядзеля Божага Слова, нядзеля Святога Пісання. Што такое Святое Пісанне, што такое Божае Слова? Мы ведаем, што Святое Пісанне есть Божае Слова. Нездарма мы гаворым падчас, калі прачыталі першае, другое чытанне, гэта Слова Божае, дзякуем Пану Богу, гэта Слова Пана. Чаму мы гаворым Пана, калі прачытаем Евангелле? Бо гэтыя словы прамовіў сам Пан Езус Хрыстус, якія былі запісаныя. Дзякуем Табе, хвала Табе, Хрысце, хвала Табе, Божа, хвала Табе, Хрысце, то есть Хрыстос, сапраўдны Бог, сапраўдны чалавек. Это словы, Божае Слово, гэта Слово, якое прамаўляе для нас Пан Бог. Гэта Божае Слово запісана ў Святым Пісанні, Біблія, мы называем гэтую кнігу, поэтому ў сённяшні дзень мы на такое асаблівае месца устанавливаем кнігу Святого Пісання, Бібліі, і не толькі вось сёння мы так устанавливаем і транізіруем гэта на такі трон спецыяльны, але, дарагія браты і сёстры, мы гэтым самым хочам паказаць, на якім месцы ў жыцці павінна быць Святое Пісанне, кніга Біблія, кнігі Бібліі у нашай штодзённасці. Дык вось, на якім месцы, чаму сённяшняе Евангелие, урывак евангелічны паводле святога Марка, мае сваё пэўнае пасланне, тэму галоўную, ідэю галоўную. Там Христос, які прапаведуе і які кажа пра мэту свайго прапаведвання: кайцеся і верце ў Евангелие. І далей, каб вось гэтае пакаянне несці ў свет, Христос што робіць? Ён прызывае вучняў, кліча вучняў, бачым, прыйшоў Сымона і Андрэя паклікаў, Якуба Яна паклікаў, як такі прыклад паклікання вучняў, і пасылае затым, называе іх апосталамі, і пасылае, каб прапаведавалі Святое Пісанне. То есть прапаведавалі Святое Пісанне. Яны хадзілі за Езусам Христом, Сынам Божым, яны прыглядаліся, вучыліся і ішлі прапаведавалі. Прапаведавалі тое, што чулі, і прапаведавалі тое, што бачылі, што ім прыказаў Христос. Видите, цікавая ідэя. Далей, калі мы чытаем кнігу прарока Ёны, Бог пасылае прарока Ёну, то есть у старым запавеце Бог выбіраў сваіх пасланнікаў, ці гэта былі правадыры народа ізраільскага, духоўныя кіраўнікі, суддзі, мы іх называем, это былі прарокі, Бог якіх пасылае, каб абвяшчалі тое ці іншае сваё пасланне. Бачым, нават Ёна быў пасланы для Да горада Нінівы. Горад Нініва не быў ізраільскі горад, гэта быў горад язычніцкі, але Пан Бог пасылае свайго прарока туды, каб ён прапаведаваў, прарок гэты, прапаведаваў Божае Слово і прапаведаваў пакаянне. Пакайцеся. Бачым, цікава, пераклікаюцца паміж сабою слова «кайцеся», «пакайцеся», як у Старым Запавеце, так і тое, што кажа Хрыстос, і звярніцеся на добрую дарогу. Бачым, народ паверыў Нінівы у Бога, паверыў у Бога і ўчынілі акт пакаяння. Таксама, што кажа Хрыстос? Кайцеся і верце ў Евангелие. Это значит, верьте у Евангелие. Што абазначае? Это значит, поверьте тому, што кажа Бог, што, як вучыць Езус Хрыстус гэтую добрую навіну. Чаму кажа добрая навіна? Адкажам на гэтае пытанне, дарагія браты і сёстры. Бо добрая навіна, бо Хрыстос вяртае нас да першаснага разумення, так, як мы павінны зразумець добра і правільна Святое Пісанне. Бо Хрыстос гаворыць таксама такія словы вельмі цікавыя. На пачатку было вось так, на пачатку было. Цяпер для затвардзеласці сэрцаў троху перамянілася Святое Пісанне. Але на пачатку было так, ён гаворыць пра сужэнства і пра маральнае жыццё чалавека. На пачатку было вось так. І Хрыстос вяртае праз сваю пропаведь, праз тое, што ён кажа, чалавека да першаснага суіснавання з Богам. Бо чаму да першаснага? Бо праходзіць шмат гадоў. Чалавек мае такое прызвычаенне не то што тлумачыць Святое Пісанне, але забываць Святое Пісанне. І калі нездарма гаворыць, новасць нейкая прыйшла, да, вось, перадалі па тэлефоне нейкую новасць кому-то. Ты ведаеш, а вот там гэтая і гэтая спатыкнулася. Чуть не упала, да? І гэтая ўжо думае: ну да, спатыкнулася, чуть не упала. Не дачула, што чуть не упала, але упала дачула, да, і уже другому звоніць. Ты ведаеш, гэтая спатыкнулася і упала, да. Ага, уже другая сказала, упала, третья звоніць. Упала, значит, стукнулася, а ведаеш, гэтая спатыкнулася і забілася, да. І пошла гэта новость, была одна, а стала гэта новость совсем другая, да. І вось так перадае чалавек гэту новость. Поэтому заўсёды вельмі карысна вяртацца да таго, што было. І вось Хрыстос нам вяртае нас да разумення, што ж такі адбылося, бо у часы Езуса Хрыста уже Святое Пісанне абрасло і законамі, абрасло нейкімі пастановамі, абрасло нейкімі традыцыямі, дарагія браты і сёстры. Я вам даў такую маленькую прыклад, новая прыклад. А вы ведаеце, сёння высакосны год, аж католікі прыходзяць, яшчэ ў ксяндза пытаюцца. Я чуть не обомлел, этот самый. А ведаеце, ж высакосны год, а не хрысціцца, не вянчацца не можна. То есть жывуць абы як, то есть жывуць абы як, а вянчацца не можна, понимаете, вопрос такі, да, вот. Хотя ж не памя... Я так это ўжо ж гартаю Святое Писание, где там написано, что венчаться не можно, что расписываться не можно. Ну, можа, і расписываться не можно. Вроде бы все жыццё расписываліся, все жыццё вянчаліся, а вось некаму стрэліла ў галаву, что так. А вы ведаеце, ну, знаете, вот, ксёндза, скажите, а вот 30 дней, а як 31 день? Я говорю, 31 день и полтора часа павінна быць. Ну, ці 29 дней и 23 часа должно быть, не больше. Ну, это вот, то есть настолько уже так, это я 30, они не разумеют, что трэба до споведзі сходить, что трэба прымяць святую камунію, але вось каб 30 дней будзе, не дай Боже, там один. Вы ж глядите, о, 31 выходит, хотя перенесите, не могу. Ай, беда, чуть нема, бо тут 31 день выходит после смерти, там ці яшчэ што. А паспавядацца не, а камунію прыняць не. Так што важней, 30 дзён, ці твоя споведь, ці камунія святая ў інтэнцыі, ці малітва? Што важней? Чалавеку. Малітва важней чалавеку, а ці там 31 ці 32 дня будзе. Хто прыдумаў гэтыя 32 дня? Ксёндз заўсёды гаворыць: паводле традыцыі Касцёла. Не паводле Святога Пісання, традыцыі Касцёла. Традыцыя гэта. Гэта не Пісанне, гэта не Божае. Нідзе не напісана, што 30 дзён павінны маліцца, ці 40, ці 50, ці 60 дзён. Паводле нашай традыцыі. У праваслаўнай 40 моліцца, у іншых месцах паводле традыцыі тоже 40 моліцца. Гэта людзі пастанавілі так. Есть касцёльныя прыказанні, есть Божыя прыказанні, так, касцёльныя прыказанні. Это хто? Это касцёл устанаўлівае, бо мае такую магчымасць. Але, напрыклад, чалавек не можа прыйсці да касцёла, гаворыць, у нядзелю і святы, і на імшу святую хадзіць і маліць. Ну, нядзеля, свят, захварэў чалавек. А ксёндз вот саграшыў, бо захварэў. Ну, так захварэў. Як гэта можна саграшыць, бо захварэў? Ну, як захварэў, так захварэў, фініта камедія, кажуць, альбо ў бальніцу, альбо дома ляжыся, і не сунься да касцёла, бо лячыцца трэба, это першае. Трэба сядзець з кімсьці хворым чалавекам. Тоже, ну, трэба сядзець, з дзіцём маленькім трэба пасядзець, куды яго не пацянеш у касцёл, каб захварэла, ці тут будзе перашкаджаць яшчэ, як маленькая, маліцца ці што. Поэтому, дарагія браты і сёстры, гэта паважныя прычыны. Калі чалавек не прыйшоў, то не прыйшоў, значыць, ну, гэта няма граха ніякага, бо не меў такой магчымасці, это касцёльнае прыказанне. Але дзень святы свяціць ніхто не адмаўляе, бо гэта дзень святы. Якое прыказанне? Божае. Поэтому для цябе будет, это значит, як касцёл не пошел, можно в огород идти, можно градки пороть, полоть, бо до касцёла не пошел. То есть отсвяткаваць, так отсвяткаваць, ну, старайся пасвяткаваць гэты дзень. Не можаш мшу, зараз ёсць магчымасць імшу святую паслухаць па радзіво ці паглядзець па Ютубе, запісана, не на жывую можаш, запісана, можна вечарам сабе паглядзець там гэту святую імшу, каб, ну, нейкім чынам гэты дзень святы быў дзень святы, адданы Богу. Ну, там схадзіў дзеці, что-то пасвяткаваў, але аддай гэты дзень Богу, аддай хоць троху малітвы гэтага дня. То есть гэты дзень павінен быць асаблівым, і мы павінны вось гэта разумець. Вось Христос нас дзеля гэтага, не субота, не чалавек для суботы, а субота для чалавека. Для чаго субота? Бо субота асвячае чалавека, бо субота натхняе чалавека, так образна казаў, бо жуды гаварылі так: калі вось нешта пальцам паварушыў у суботу, забіць яго, закаменаваць трэба, як пальцам паварушыў у суботу. Як пальцам паварушыў у суботу, грэх зрабіў, а укаменаваць чалавека за суботу, што ён парушыў, што гэта не грэх, не забій, няма Божага прыказання, есть. То есть у чалавека часамі пераварочваецца з ног на галаву, таму што чалавек што робіць? Вось гэтая самая главная ідэя сённяшняга дня, да якой я хацеў бы скіраваць вашу увагу: прыстасоўвае Святое Пісанне да сваіх патрэбаў. То есть, як мне гэта добра, то гэта хорошо. Як мне гэта не добра, то гэта нехорошо для мяне. Так? Дарагія браты і сёстры, тут яшчэ я хацеў бы скіраваць вашу увагу на размову, такую дыялог, можам сказаць, ці маналог, я не ведаю, як гэта правільна, добра сказаць. Калі Христос пасціў у пустыні 40 дзён, после таго, як ён згаладаўся і запрагнуў, хто да яго прыйшоў? Ну, вспомніце, д'ябал прыйшоў, каб кусіць яго, да? І д'ябал што гаварыў? Пра Святое Пісанне. А написано, вот так и так. Д'ябал гаварыў. А Христос гаворыць: а написано вот так и так. А написано, что як ты кинешься со святыни, анёлам сваім скажа, каб неслі цябе на руках, каб не ударыўся ты аб камень сваёю ногою. 90 псальм цытуе д'ябал, да? Цытуе. Але ён цытуе для граха. А Христос говорит: не, мой дорогой, нет, але не, говорит, такі-сякі. Написано то так и так, что ты павінен слухаць Божага Слова. Ты павінен не пастаўляць Бога на выпрабаванне. То есть ты павінен. Ісці к Божаму Слову, а не Божае Слово цягнуць да сябе і рабіць так, як табе выгодна, як табе удобно. Бо сёння або паўстане, скажа Хрыстос, паўстануць і ў маё імя будуць прамаўляць, але не ідзіце да іх, не слухайце іх. Паўстануць і ў маё імя будуць прамаўляць і будуць гаварыць: «У нас тут вот по-божаму, у нас тут все правильно. Идите слухайте нас, бо у нас гарэлкі не п'юць, бо у нас не кураць, бо у нас гэта, мы праўдзівыя евангелісты, мы праўдзіва гаворым». Такое пачуццё, што я вас вучу гарэлку піць ці курыць, да? Кажу, католікаў вучаць, не вучаць, толькі гаворыць, слушайте, умеркаванне. Хрыстос што, не ўцякаў, сядзеў на вяселлі, віно піў таксама. Але заўсёды есть прыказанне, што ўмеркаванне павінна быць. Што чалавек павінен падыходзіць, усё, што стварыў Бог, ёсць тое, што створана, але чалавек павінен мозг ужываць, то есть не мозг, а розум ужываць, які ёсць у мозгу таксама размешчаны чалавечымі, і ведаць, чым закончыцца тое злоўжыванне ці іншае злоўжыванне тым ці іншым. То есть мы павінны думаць, што робім. Таксама Слова Божае. Мы ідзем да Слова Божага і гэта прыстасоўваемся да Слова Божая, а не Слова Божае. У чым розніца гэта? Мы прыстасоўваем Слова Божае для свайго жыцця, дарагія браты, гэта грэх цяжкі. Цяжкі грэх, але калі мы ідзем і вучымся так рабіць, як кажа Божае Слово, вось тут наша заслуга. Паглядзіце тыя на Нініве, прыходзіць гэты прарок і прапаведуе: все, калі вы не навернецеся, вы будете гэты самы. Яны ясна зразумелі, нават кароль устаў, выйшаў, зняў мяшок, адзеў, попелам пасыпаўся, і ўсё. І ён пачаў пакутаваць. Ён не гаварыў: «Ну мне, пожалуйста, носилки, вынесце мяне там, положите там где-нибудь, поставьте где-нибудь. Хай пакутуюць, а я тут так, як захачу». Не, усё пачалося, як кажуць, так, як трэба. Не ён там сядзеў, застаўляў, хаця каб усе пакутавалі, я тут дапільную, каб усе пакутавалі. А сам это самое, як сам захоча, сам не захоча, сам захоча. Дарагія браты і сёстры, адносіцца да ўсіх Слова Божае, то есть мы прыстасоўваемся да Слова Божия. Як написано: «Не крадзі», значит, не крадзі. Як написано: «Не прелюбодействуй», значит, не прелюбодействуй. Мы таким чынам идем до Божьего валадарства, бо наблізілася Божае валадарства. Мы идем, Хрыстос устанаўлівае касцёл, прапаведнікаў Божага Слова, сакраманты, калі мы падаем па дарозе да валадарства нябеснага, да споведзі, да камуніі, ласку Божую атрымаць. Але мы ідзем туда, мы прыстасоўваем, памыляемся, але прыстасоўваемся да Божага Слова, ідзем туды, каб дайсці. Поэтому вось галоўная ідзея Божага Слова, што чалавек гэта Божае Слово. І Бог хоча, каб жыў чалавек, поэтому ставіць гэтыя дарожныя знакі. Мы ж не можам сказаць, вось это дарожны знак стаіць, мы ж не гаворым: «Прыстасоўвайце да мяне дарожны знак», але мы ведаем, што ага, знак гэта служыць для таго, для нашага жыцця. Мы ідзем і бачым, што пешеходный переход, да, знак. А чаго яго тут? Хай ён прыстасоўваецца, бегае за мяне, за мною гэты знак, а я пайду вон там. А мало што машина збіла, дык яшчэ міліцыя арыставала. Это сам. І потом нарыкаем: «О, дзе ж ты, Бог, быў, што тут мяне міліцыя арыставала, машина збіла, а я лез, дзе хацеў», як кажуць. Ну, а дзе ты, Бог, быў? А есть знак, и сказано, что вот тут ходить. Таксама Слово Божие говорит, вот так трэба хадзіць. А як не будешь так хадзіць, значит, дрэнна. Да споведзі, пакаяцца, прыняць Божую ласку, каб ты звярнуўся да праведнасці паводзін сваіх, да праведнасці паводзін сваіх. Вось гэтаму вучыць нас Божае Слово, дарагія браты і сёстры. А чалавек заўсёды хоча яго там ту свае законы дадаць. А, ну, гэта Божае Слово трошачкі не такое, трэба яго падшліфаваць, троху не гэтак. Не, не трэба шліфаваць Божае Слово. Не трэба, вот трэба разумець так, як ёсць. Так, як ёсць, дастаткова, так, як ёсць, як ты разумееш. І поэтому сёння гаворыць для нас, гэта гаворыць пасланне да карынцянаў, што трэба разумець так, як ёсць. Надыходзіць канец часоў, старайцеся. Правільна разумею? Ага, як я багаты, буду рабіць, што хачу. А як я бедны, вообще нічога рабіць не буду. Не, поэтому тут пытанне і аднолькава Слова Божае для кожнага чалавека. Для кожнага чалавека. Як бомж, то не буду рабіць нічога, а як гэты, то што захачу, то буду рабіць. Для ўсіх аднолькава Божае Слова. Усе будуць адказваць за тое, што Божае Слова да іх скіравана, але нават каму больш дадзена, ад таго больш будуць патрабаваць. Вось гэтак мы павінны разумець Божае Слова. Няхай Пан Бог Усемагутны нас благаслаўляе, сцеражэ і кожную хвіліну захоўвае. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ўсяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін святы каталіцкі апостальскі Касцёл. Вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Разам з Езусам Хрыстом, які паклікаў нас да жыцця ў сваім Касцёле, узнясём да Бога Айца нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб ён верна следаваў вучэнню, якое перадалі яму апосталы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб яго ініцыятывы дзеля пашырэння Хрыстовага вучэння ва ўсім свеце знайшлі падтрымку сярод вернікаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу Айчыну, каб панавалі у ёй спокой і справядлівасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія жывуць у цяжкім граху, каб праз шчыры жаль яны наблізіліся да Божага валадарства. Цябе просім. Молімся за нашых дабрадзеяў, каб яны няспынна адчувалі блізкасць і любоў Бога. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб пачутае падчас святой Імшы Божае Слова вучыла нас распазнаваць Божую волю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прашу Бога Усемагутнага, Найсвяцейшую Панну Марыю, ласкі і благаслаўлення для Ружы Маці Божай Шкаплернай, для Ружы Маці Божай з Люрд, для Ружы Святой Тэрэсы ад Дзіцятка Езус. Малюся за іх і дзякую Богу за малітоўныя групы ў нашай парафіі, малюся за іх сем'і. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прашу здароўя, ласкі Божай і апекі Найсвяцейшай Панны Марыі для Яніны Дарожка і яе сям'і. Божай ласкі, апекі Маці Божай, хутчэйшага выздараўлення для Софіі Белановіч, дароў Духа Святога для ўрачоў, якія яе лечаць. Здароўя, дароў Духа Святога, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, слугі Божага айца Фабіяна, для Анастасіі і Глеба з нагоды іх дня нараджэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божага валадарства для Лыўко, Ганны, Йосіфа Ясюкевіча і ўсіх памерлых сям'і Ясюкевіч, Стэфаніі, Зянона Гайдук. Для Софіі і Мечыслава Янкоўскіх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Я малюся за ўсіх ахвярадаўцаў будаўніцтва нашага касцёла. Няхай і памерлым Бог адарыць радасцю жыцця вечнага, а жывым дасць благаслаўленне ў штодзённасці ў працы. Цябе просім. Молімся, міласэрны Божа, Ты не адмаўляеш тым, хто усю сваю надзею складае на Цябе. Учыні, каб наша надзея прынесла шчодры плён праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Сядайце, калі ласка. Полная величи хараства, ахвяра Божая Хрыста, Табе плады, што зямля дала, хлебам анёлаў становяцца. Белы хлеб у руках святарскіх, Ты прымі, наш добры Ойча, каб ён стаў Хрыстовым целам, як народ пакорна просіць. Поўная велічы хараства, ахвяра Божая Хрыста, Табе плады, што зямля дала, хлебам анёлаў становяцца. І прымі віно з вадою, хай крывёй Хрыстовай стане, той крывёй, што пралілася, усяму свету на збаўленне. Поўная велічы хараства, ахвяра Божая Хрыста, Табе плады, што зямля дала, хлебам анёлаў становяцца. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Хай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, прымі ласкава і асвяці гэтыя дары, каб яны сталі для нас сакрамантам збаўлення праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны, вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш, асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якою Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным Целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам, просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, і адары яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой з табой. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста няхай захавае мяне на жыццё вечнае. Памолімся. Усемагутны Божа, пакорна Цябе просім, учыні, каб, атрымліваючы Тваю жыватворчую ласку, мы заўсёды радаваліся Твайму нябеснаму дару. Праз Хрыста Пана нашага. Сядзьце, калі ласка. 24 студзеня, серада, ўспамін святого Францішка Сальскага, біскупа і доктара Касцёла. 25 студзеня, чацвер, свята навяртання святого Паўла Апостала. 26 студзеня, пятніца, ўспамін святого Цімафея і Ціта, біскупаў. Падчас пастырскіх наведванняў імша ў касцёле будзе пераважна раніцай. Панядзелак, аўторак, серада, чацвер і ў пятніцу будзе імша а 9 гадзіне раніцы, у пятніцу таксама, магчыма, 18 гадзіне вечара. У суботу а 9 раніцы і 19 гадзіне. У нядзелю святая імша, як заўсёды, як звычайна. Святая імша будзе ў нядзелю ў 9 у Адцэдзе, потом у Стоўбцах, у Свержні і ў 16 гадзіне ў Жацерава. Я хочу выказаць шчырую ўдзячнасць за ваши ахвяраванні на будаўніцтва касцёла, то есть, ну, будаўніцтва, можам сказаць, до будаўніцтва альбо, ну, да далейшыя працы, якія мы вядзём у касцёле. Зараз мы праводзім укладку пліткі на хорах і ступенькі, што тычыць у касцёле. Таксама заказаў люстры і свяцільнікі для малітоўнай залы касцёла. Вось той сюды, як вы бачыце, вот на гэтай чатыры люстра сюда будзе. Тут яшчэ будуць два люстра невялічкія, такія прыгожыя. Таксама бра, вось дзе гараць эти лампачкі, там у Фабіяна і наверсе яшчэ на хорах, усяго 20 бра трэба да касцёла. Заказаныя два пражэктара, павінны быць такія, которые асвячаюць алтар. Агульная сума за весь заказ вышла 23 тысячи рублёў, не долараў, да, 23. Ну, што зробіш, дарагое ўсё. Ну, я парасіў, таксама абяцалі нам дапамагчы, але, калі ласка, я буду вельмі ўдзячныя за эту працу. Ну, люстра уже давно просится, каб былі на месте, і асабліва электричество, то так это, ходим, уключаем, все светится. Таксама будзе спецыяльныя такія прыгожыя, гэтыя, которые будуць асвечваць алтар. Ну и потом яшчэ кузнец такую хорошую люстру нам выкуе над алтаром, так згодна з тым праектам. А так пакуль гэта ўжо там пазней троху, але пакуль вось гэтыя люстры, гэта вельмі много. Задатак мы ўжо далі на гэта ўсё, то есть уже працу пашлі, сказалі, на працягу месяца, можа, да пачатку Вялікага поста, магчыма, што будуць уже паставім, зробім эти люстра. То есть працы пашлі ў працу, яно ўсё, гэты заказ. Я яшчэ раз говорю, я буду ўдзячны. Вось заказ гэтай люстры ўсё каштуе, самы люстра і плюс эти два, это 20, амаль 23, там без пару рублёў, 23 тысячи рублёў. З душпастырскімі наведваннямі мы так, будзе так. Я заўтра буду з 15 гадзіне. Трошачкі, знаете, учора там взяў снегу, пачысціў, а ён сёння пашоў. Так цяпер і мала што хадзіць не магу, дык яшчэ і кашляць пачаў ад гэтых снега. Так, вот так. Это. Вот. Завтра от 15 гадзіне буду ходить, буду я на Козлова, Гайдука, о, моя любимая Головская улица, это там все заблуджуся все время. Мичурина и завулак Мичурина. У аўторак будзе вуліца Калгасная, Савецкая, Цвяточная, ці як яшчэ, можа, Кветкавая трэба было назваць. Буду хадзіць, скажу, хай перамянуюць, не пазорацца. Это самое. Царука і Калініна. Ксёндз Дмітрий будзе хадзіць далей па Міра, і, ну, закончыць Міра, і ўжо далей буду я хадзіць сам, таму што я бы хацеў бы прайсціся, асабліва сам, па новых дамах, пазнаёміцца. Хто есть, каго няма, а хто там новыя, чаму ходзіць, чаму не ходзіць. Вось гэта такая, это каляда, это, як мы говорим, па калядзе, альбо больш правільна душпастырскія наведванні, альбо вот мы благословление домов, наведванні, гэта больш правильно такое. Что не закончу, то буду после Пасхи. Там будзе асабліва на вёсках, это там відаць, дзе сабака бяжыць, ці ты самы, каб уцячы успеў. Это вот вітаць, які дома не ходзіш, на пальцах лічыш это, які дом, і все равно не ў той попадзеш. Поэтому видней, там все відаць лепей. Вось так, поэтому такія трошачкі справы. Я вельмі ўдзячны тым мужчынам за створаную супольнасць жывога ружанца. Няхай Пан Бог благаслаўляе вас. Сапраўды я малюся, вельмі ўдзячны я. Ну і тут ёсць уже груп, троху набіраецца так колькасць на другі ружанец. Вы, калі ласка, вот, можа, у каго есть там і праваслаўныя, якія хочуць маліцца на жывым ружанцы, асабліва калі жонка актыўная каталічка, то там хоч не хочаш, будзе маліцца на ўсіх ружанцах. Поэтому можна так записывать яго, таксама добра будзе маліцца. Это поэтому, калі ласка, запрашаем, створым другую, трэцюю будзем ствараць, нічога, все добра. Запрашаю. Я вас вельмі ўдзячны. Вось это такая, ну, хорошая, актыўная пазіцыя. Добра ў касцёл прыйсці, добра прыехаць, але маліцца — гэта ласка Божая, дарагія браты і сёстры. Маліцца, уметь маліцца, і это Божая ласка для чалавека. Я дзякую сястры Наталлі, нашым катэхеткам Каці і Валянціне і ўсім юным акцёрам за цудоўную сцэнку на тэму ад Божага нараджэння, за малюнкі юным мастакам, валанцёрам за арганізаванае свята для парафіі ў мінулую нядзелю. Няхай Пан Бог благаслаўляе. Гэта вельмі добра, што вось так арганізавалася парафія не толькі ў будаўніцтве. Вы так самыя стоўбцы, найлепшыя будаўнікі, але таксама паказалі, што і не толькі будуеце, але ўмееце весці хорошае, актыўнае жыццё парафіяльнае. Удзячны ўсім, хто тут стараецца і ў касцёле і пільнуе, і ў кіоску знаходзіцца, і вось і дапамагае прыходзіць, і тым, хто ўбірае, і хто пры закрысты, і ўсё, няхай Пан Бог благаслаўляе. І дзякую, там Саша гаварылі, до 2 часоў ночы я прыйшоў зрана, тут снег пачышчаны, мне вочы, думаю, само, наверное, пачысцілася, вдруг, думаю, сам жа спаў. Дзякуй за працы вашыя. І я ўдзячны за тое, што паказалі сцэнку ў аддзяленні дзённага знаходжання для інвалідаў, што месціцца ў фізкультурна-аздараўляючым комплексе райцэнтра. Думаю, усе былі задаволеныя з гэтага, няхай Бог благаслаўляе. Таксама ёсць прапанова з'ездзіць з этой сцэнкай у Навагрудак, запрашэнне есть. Я дзякую нашым артыстам асаблівым чынам. Хачу сказаць пра падрыхтоўку імянінных калядных падарункаў для дзеткаў з асаблівымі развіццямі, якія наведваюць Стаўбцоўскі цэнтр карэкцыйна-развіваючага навучання і рэабілітацыі. Нашы юныя католікі, дзеці, якія ходзяць на заняткі да рэлігіі першы год, з дапамогай сястры Наталлі вучацца быць міласэрнымі. 34 дзіцяці з 26 сем'яў сабралі 26 скрынак з падарункамі. Я ўдзячны таксама бацькам вось гэтых дзяцей, якія вось так ахвотна прычыніліся. І 16 студзеня я разам з валанцёрамі адвезлі падарункі ў гэты цэнтр, пазнаёміліся з дзеткамі, хоць мы ўжо з імі сустракаліся, з іх матулямі і з калектываў навучальнай установы. Дзеці, бацькі і калектыў вельмі заўсёды радуюцца ўвазе і дапамозе. І дзякую шчыра ўсім за чуласць і ахвярнасць. Няхай Бог благаслаўляе. У нашым ларку можна набыць часопіс «Наша вера», малітоўнікі ёсць «Ойча наш». Ёсць таксама магніцікі з выявай нашага касцёла мы зрабілі. Это вельмі добра там камусьці і падарыць таксама, хоць дробны такі падарак, але таксама прылепіць хоць на свой этот самый, як яго, халадзільнік. Будуць глядзець, вот это ў Стоўбцы, видите, такі. А можа, калі-нибудь туды з'ездзім, паглядзім, так. Это заўсёды такая спосаб прапаганды і спосаб вось, не толькі рэклама, але таксама прапаведаванне наш, знаете. Няхай Бог благаслаўляе вас. Поэтому ёсць яшчэ некалькі календароў, хто не успеў купіць раней, можа набыць і зараз яшчэ. Это все аб'явы, няхай Пан Бог вас благаслаўляе. Пасля імшы таксама падыдзем, памолімся каля Фабіяна хвілінку. Пан з вамі. І з Духам Тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю, скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амэн. Фабіяне, наш цудатворца, стаў прычынай абаронца, нам шлях зволення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіяне, наш цудатворца, стаў прычынай абаронца, нам шлях зволення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіяне, наш цудатворца, стаў прычынай абаронца, нам шлях зволення пакажы, край наш ад ліха беражы. Амэн. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Маліся за нас. Амэн.